Былы манастыр кармелітаў у глыбокім прададзены на аўкцыёне за базавую велічыню. Будынак сярэдзіны 18 стагоддзя, у якім па легендзе спыняўся Наполеон падчас паходу на Маскву, рэалізаваны на электронных таргах. Двухпавярховы корпус прыбудаваны да сабора Раства Пресвятой Богородицы і уяўляе сабой яскравы прыклад архітэктуры барока ў Беларусі. У розныя гады ў будынку з чырвонай цэглы ў самым цэнтры глыбокага размяшчаліся жаночая школа, вучылішча, казармы і нават масла-сыр-завод. Апошняе паўстагоддзя ён пустуе. Гаспадара спрабавалі знайсці неаднойчы. Ранее Комитет госимущества Витебского облсполкома 19 раз безуспешно выставлял здание монастыря на аукцион, но покупателей так и не находилось. Новым собственником стала частная организация из Минска, которая была единственным участником аукциона. Основное условие продажи, конечно же, его восстановление как объекта историко-культурной ценности. В будущем здесь возможно размещение административно-хозяйственного, либо же здания религиозного, культового назначения. Камітэт дзяржмаёмасці Віцебскага аблвыканкама прапануе да продажу яшчэ 5 аб'ектаў са статусам гісторыка-культурнай каштоўнасці ў Сенінскім, Бешанковіцкім, Талачынскім і Ушацкім раёнах. Абавязковая умова – аднаўленне помнікаў архітэктуры.